Віктор Карамазов. Уривок з оповідання «Дядьба Кабанчика». Маті вийшла з хати, 2 пустые вятри у руце, ішла по воду. Сина зауважила, спинилася під окном. У рижим, старим, кругом палатаним кожусі, у шерстяной хустці, якою Степан купляв у Мінську яще до армії. «Ну що ти стоїш?» – спитала зводаль і змовкла. Одно в очима лагодно усміхнулася. Ніби казала, кликала: «Ну подойди ты мене, сынок!» Ведра на землю поставила, сама подошла. Упартая стриманостью Степановой натуры змалку. Руку подал и больше, а не знаку, что рада сустрэчы з домом, з маці. Але гэта адно, першая хвіліна. Потым, як глянуў маці ў вочы, малыя, нявінныя, нейкія голубіныя, самотнай пякучай чырванню, у гусцейшых, як апошні раз, калі бачыліся маршчынах, сэрца скранулася. Сунуўся халодным носам матчын твар, пацалаваў шчаку. Ад непрывычкі засаромеўся сваіх раптоўных пачуццяў, адхінуўся, апусціў вочы, быццам не ведаў, як апраўдацца. Маці сама знайшла словы, ціхія і простыя, нібы не заўважыла сынавай разгубленасці. «Вось ты, Стёпа, узяў мяне за руку», яна ўжо заныла. Левай памацала правую, пад локцем. Сёння ноччу была аднялася, я і ў хустку укручвала, і шкіпінарам націрала. Да доктара ці хадзіла? А што доктар кажа, гэта ад нерваў, ад сэрца. А калі так, то якое лячэнне? Як жа ты робіш? Паспачуваў Сцяпан. А так і раблю. Пасяжу, пастахну, крыху адпусціць, а пасля зноў. Добра, што прыехаў, а то бы не ведала, як з кабаном управіцца. Янка Купала. Спадчына. Ад прадзедаў спакон вякоў не засталася спадчына. Паміж сваіх і чужакоў яна мне ласкай матчынай. Аб ёй мне баюць казкі сны, вясеннія праталіны, і лесу шелест верасны, і ў полі дуб апалены. Аб ёй мне будзець успамін, на ліпе бусел клёкатам, і той стары амшалы тын, што лёг ля вёсак покатам, і тое нуднае ягнят, ля яні зоў на пастбішчы, і крык вароніных грамад на могілкавым кладбішчы. І ў белы дзень, і ў чорную ноч я ўсцяж раблю агледзеным, ці гэты скарб не збрыўдзе проч, ці трутнем ён не з'едзены. Нашу яго ў жывой душы, як вечны светач полымя, што сярод цемры і глушы мне свеціць між вандоламі. Жыве з ім дум маіх сям'я, і сніць з ім сны нязводныя. Завецца ж спадчына мая усяго старонкай роднаю.